Вітаю всіх присутнічаючих, як онлайн, так і офлайн. Ми розпочинаємо наш брифінг, присвячений білоруським товароохотникам, некоторим новинам, які зв'язані з гэтым рухом, з развіццём політичного накірунку, з ситуації вакол добраахвотнікаў і з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Позвольте падзякаваць Ukraine Crisis Media Center за предоставленное памяшканне, за тое, што яны нам дапамаглі в арганізацыі гэтай імпрэзы, і яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, хто прысутнічае онлайн. Я спадзяюся, што беларускіх журналістаў даволі шмат. Веду я палітычны прадстаўнік палка Каліновскага Дмітро Щегельскі. Прысутнічаюць Денис Прохаров. Як сёння будзе аб'яўлена, фактычна, это ўжо навіна, адзін з заснавальнікаў грамадскага руха Каліноўцы, Вадим Кабанчук, намеснік камандзіра палка Каліновскага, і Ігор Турцевич, кіраўнік праекту «Народны дрон». Першее слово Денису Прохорову, Вадиму Кабанчуку, прошу прабачэння, намеснику командира полка. Добрый день. Починаючи с 24 лютого 2022 года в месте Киев было створено белорусское подразделение с первого дня войны. Спочатку гэта была беларуская рота при тэрытарыяльнай абароне места Киева. Потым мы ператрансфармаваліся в беларускі батальон, а потым в полк імя Кастуся Каліновского. Кастусь Каліновскі – гэта наш нацыянальны герой, который вёл змагання супраць расійскай імперіі в сярэдзіне 19 стагоддзя. Праз нашы шэрагі за гэты час прайшло больш 1000 беларусаў. Частка з іх атрымала параненне, частка па розных прычынах вярнулась в Европу, частка продолжае служыць далей у шэрагах ЗСУ. За гэты час хлопцы прынялі удзел в баях за Ірпень, Бучу, Северодонецк, приняли участь в боях в Харьковской области, на Миколаевщине, Херсонщине, прошли весь Бахмут и зараз протягивают нести боевую службу. Каля 60 белорусских добраахвотников отдали жыццё в борьбе супраць российской агрессии. Именами белорусских героев названы улицы в Рівному, Житомире, Конотопе, Киеве, Бучі, Кривому Розі, Одесі, Чернігові, Нікополі. Сиходячи з потреб подальшого развития полку Кастуся Каліновського та інтересів білоруського народу, на апошніх полкових зборах было принято решение, что полк Кастуся Каліновського – это войсково-громадский проект, который включает в себе действительных войсковослужбовцев ЗСУ, тех, кто уже прошли службу в лавах ЗСУ и зараз находятся в нашем активном резерве в Европе и в Украине, а так само тех, кто допомагає и сприяє уделу подразделения у эффективном ведении боевых действий. Полк Каліновського, враховуючи зараз погрози, які стоять перед білоруською державою, і то, що зараз контроль осуществляє незаконний президент Лукашенко, самообвещений. Сходячи з цього, ми розуміємо, що у нас стоїть задача по дальнейшей наращиванию працы, по подвышению нашей боевой готовности, а так само по залучению новых колов белорусского громадства, белорусского демократичного активу для допомоги белорусским добраахвотникам, для допомоги Украины и в приватности полку Каліновського. Улічуючи гэтыя загрозы и основания коллаборационистского прорашистского режима в Беларуси, мы постановили, что на базе ПКК створяется громадский рух «Каліновцы», который на себя и возьме реализацию
речей, про которые я сказал. Наша самая главная миссия – это супрадзеяние российской агрессии и наступное вызволение Беларуси от коллаборационистского режима Лукашенко. На этом мы засереживаем свои намагання. И мы бачим потребу в консолидации всех белорусских национально-вызвольных сил вокруг белорусских доброохотников, полка Калиновского и руху Калиновца. Дякую. Фактично было обвешчено зараз об стварэнні і пачатку працы руху Каліноўцы. Больш падрабязна пра гэта распавядзе адзін з заснавальнікаў і лідараў руху Каліноўцы Денис Прохоров. Ласка, Денис. Дякую. Добрый день. Я коротко зараз дам певну інформацію про рух Каліновці. Стратегічна мета створення громадського об'єднання «Рух Каліновці» – це об'єднання магчимостей і ресурсів білоруських воєнізованих, військових і громадських об'єднань і ініціатив, а так само представників білоруських демократичних сил для відновлення демократичного і конституційного ладу у Республіці Білорусь після спинення російської агресії супроти України. Тактичною метою з'являється узмацнення технічного і мобілізаційного забезпечення полка Каліновського за кошт магчимостей білорусів, які як знаходяться на території Білорусі, так і ті, які вимушені покинути родину. Рух Каліновці – це об'єднання простих білорусів, бойове і громадсько-політичне крило білоруських демократичних сил і представників інших народів, якое ґрунтуецца на агульных для ўсіх удзельнікаў каштоўнасцях і мэтах. Вызваленне Беларусі ад расійскай акупацыі і акупацыйна-калабарацыянісцкага рэжыму Лукашэнкі, вяртанне ўсіх беларускіх палітуцікачоў у Беларусь з мэтай аднаўлення ў Беларусі канстытуцыйнага ладу і дэмакратычных прынцыпаў Беларусі. Каштоўнасці руху Каліновцы. Рух створаны з лепшых прадстаўнікоў беларускага народа. Адданых справе адраджэння беларускай дзяржавы і падзяляючых яе каштоўнасці. Жыццё, здароўе, гонар, годнасць і бяспека кожнага беларуса з'яўляюцца найвышэйшай сацыяльнай каштоўнасцю. Беларуская мова, гісторыя і культура з'яўляюцца вызначальнымі каштоўнасцямі беларускай ідэнтычнасці. Яны прызнаюць асноўныя каштоўнасці еўрапейскай супольнасці, дэмакратычны лад суверэннай і незалежнай Беларусі, вяршэнства правоў і свабод чалавека. Узаемапавага адзін да аднаго, што робіць каліноўцаў моцным калектывам, устойлівым да знешніх дэструктыўных уздзеянняў, накіраваных на яго раскол. Шчырасць і адкрытасць. Ідэя вызвалення Беларусі з'яўляецца асновай для кожнага каліноўца. Усе дзеянні і намеры павінны быць адкрытыя для ўсіх сяброў руху. Мы нясем гістарычную адказнасць за далейшы лёс Беларусі. Задачы руху Каліновцы – гэта стварэнне праектаў тэхнічнага аснашчэння ПКК сучаснымі відамі ўзбраення, кшталт-праект «Беларускі дрон», стварэнне умоў і каардынацыя праектаў да вайсковай падрыхтоўкі беларусаў, якія з'яўляюцца патэнцыйным мабілізацыйным рэсурсам для палка Каліновскага. Каардынацыя працы прадстаўнікоў руху у інстытуцыянальна-палітычных арганізацый беларускіх дэмакратычных сілаў, кшталт Каардынацыйная рада, аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Светланы Ціхановскай. Арганізацыя рэабілітацыі і забеспячэння падтрымкі ветэранаў і байцоў палка Каліновскага ў краінах Еўропы. Карыстуючыся нагодай, заклікаем усіх беларусаў уступіць у шэраг руху Каліновцы і палка Каліновскага. Дэмакратычныя сілы аднавіць працу па стварэнні каардынацыйнага органу беларускага нацыянальнага вызвольнага руху па рэалізацыі рашэнняў канферэнцыі
полка Каліноўскага ад лістапада 2023 году. Гэта коротка пра рух каліноўцы і пра нашы намеры. Дзякуй. Я б дадаў некалькі словаў пра гісторыю, пра палітычную, грамадскую і сацыяльную сітуацыю. Де-факта на канферэнцыі, пра якую узгадаў Кіт, было прынято рашэнне і зацверджана стратэгія нацыянальна-вызваленчага руху беларускага. У гэтай канферэнцыі прымалі ўдзел прадстаўнікі абсалютнай большасці інстытуцыянальных і іншых нацыянальна-дэмакратычных сілаў беларускіх. Стварэнне руху каліноўца з'яўляецца выкананнем рашэннем гэтай канферэнцыі. Але калі мы кажам пра нацыянальна-вызвольны рух, мы памятаем пра тое, што де-факта нацыянальна-вызвольны рух пачаўся з Каліноўскага. Таму і гэты рух працягваўся некалькі стагоддзяў, перш за ўсё змаганнямі супраць імперскай Расіі. Сучаснай формай імперскасці Расіі з'яўляецца рашызм, і таму менавіта такая назва і такая прымальнасць. Адначасова трэба заўважыць і нагадаць, магчыма, я раблю гэта занадта часта, але лічу, што гэта важна, пра прымальнасць і тое, што і беларускія добраахвотнікі, і полк Каліноўскага, і рух каліноўцы не ўзнік на пустым месцы. Гэта тыя падзеі, якія адбываліся ў Беларусі ў 90-х, гэта падзеі, якія адбываліся ў нулевых, у 20-х, якія выціснулі значную частку беларускага грамадства, асабліва яе актыўную частку, нацыянальна арыентаваную за межы Беларусі. Гэта хлопцы, якія прымалі ўдзел у АТО яшчэ ў 14, 15, 16 і іншых гадах. У прыватнасці здесь прысутнічае Вадзім Кабанчук, які вельмі сціплы хлопец, і ён не любя пра гэта ўзгадваць, але ён быў камандзірам тактычнай групы «Беларусь». Здесь прысутнічае Кіт, які таксама прымаў удзел, Кіт з 14-го, калі не памыляюся, з пачатку 15-го года в АТО, праходзіў сваю школу ў Азові, мае добрыя традыцыі і адукацыю. Таксама пра ролю беларускіх добраахвотнікаў. Я лічу, што стратэгічна і гістарычна, не пабаюся гэтага слова, беларускія добраахвотнікі в Украіне і перш за ўсё полк Каліноўскага выконвае некалькі роляў. Першае, гэта роля звязаная са спрыяццем Беларусі і беларусаў в Украіне. Калі б не полк Каліноўскага і не беларускія добраахвотнікі, сёння не было б ніякой разніцы ў воспрыяцці Расіі і Беларусі в украінскім грамадстве. Мы бачым, што Лукашенко, яго рэжым, де-факта акупаваны і калабарацыянісцкі па дачыненню да Расіі, даў магчымасць Расіі ажыццявіць агрэсію, без якой немагчыма была Буча, Ворзель, Ірпень і іншыя трагедыі, якія звязаны з гэтай вайной. І гэта я цудоўна памятаю, як у 22-м годзе мне казалі, мне ўсё роўна, які вы беларус, мне ў вочы казалі, у меня забіла сябра, знаёмага, сестру ракеты, якая прилетела з Беларусі, нам все роўна. Так вось полк Каліноўскага пераламіў гэтую тэндэнцыю. Я не кажу, што сітуацыя ўспрыяцця беларусаў і Беларусі сёння в Украіне ідэальная, але мы бачым, што яно адрозніваецца ад успрыяцця расейцаў і Расіі. І дзякуючы перш за ўсё полку Каліноўскага. Другая гістарычная рэч, які робіць полк Каліноўскага, я не пабаюся гэтага слова, я ўпэўнены, што яны ўжо ўвайшлі в історыю. Гэта змены ў псіхалогіі беларускага грамадства. На сённяшні дзень полк Каліноўскага гэта прыклад таго, што магчыма змаганне са зброяй у руках, што магчыма змаганне за сваю свабоду, годнасць, незалежнасць, што полк Каліноўскага разбівае тыя сацыяльныя навязаныя нам стагоддзямі акупацыі і Расіі табу пра так званыя братэрскія народы, імперскія наратывы, пра тое, што нельга забіць маскаля, пра тое, што мы адзін народ і гэтак далей. І вось, нягледзячы на тое, што магчыма там не так шмат людзей, як нам бы хацелася, нам хацелася, каб здесь была бригада, а лепш за ўсё корпус беларусам, пакуль гэтага няма, але яны змянілі, разбілі гэтае табу ў значнай часткі беларускага грамадства, у іх менталітэты, і гэта вельмі важная рэч. Час патрабуе палітычнага прадстаўніцтва руху, беларускага добраахвотніцкага руху. Як казаў Вадзім, як казаў Кіт, былі прыняты рашэнні, праведзены сходы, рэалізацыя рашэнняў канферэнцыі, і менавіта гэта прызначыла тое, што мы пачалі і абвесцілі пра стварэнне гэтага руху. Гэта не рабілася на пустом месцы, рэзультат даволі працяглай цяжкай працы і асэнсавання.
Яшчэ одна рэч, пра которую я хацеў спыніцца, гэта пра прысутнасць беларускіх добраахвотнікаў або людзей, якія звязаны з добраахвотніцкім рухам у каардынацыйнай радзе. Там ёсць некалькі чалавек, ёсць тыя, хто нам дапамагаюць, ёсць фракцыя, якая практычна без правядзення прадвыбарчай кампаніі, тым не менш змагла атрымаць, Вадим, 6 месяцаў, і прадстаўнік ПКК ў каардынацыйнай радзе Александр Клачко. Гэта былы добраахвотнік палка Кусь. Мы вельмі спадзяёмся і разлічваем на тое, што ён зможа прыняць і актыўны ўдзел у фармаванні і працы камісіі па бяспеке каардынацыйнай рады. Таксама я б хацеў адразу падкрэсліць, што стварэнне руха каліноўцы ні ў якім разе не канфрантацыйнае. Мы накіраваны на прадуктыўнае супрацоўніцтва з усімі інстытуцыянальнымі структуры. Гэта не супраць каго-небудзь, гэта не супраць офісу Светланы Ціхановскай або аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта за тое, каб разам дамагчыся тых мэтаў, якія ёсць у нас агульныя, перш за ўсё вяртанне ў Беларусь, знос рэжыма Лукашенка, дэакупацыя, транзітны перыяд, выхад Беларусі на ўстойлівы шлях захаднага, еўрапейскага, дэмакратычнага, нацыянальнага развіцця. І мы спадзяемся, што пералічаныя структуры, мы пачалі працу з імі па супрацоўніцтву і каардынацыі, будуць працаваць з намі прадуктыўна, будуць дапамагаць і палку каліноўцаў далей і беларускім добраахвотнікам, і ў палітычным, і ў сацыяльным, і ў грамадскім, і ў сэнсе матэрыяльна-тэхнічнага забеспячэння. Я не хочу больш зацягваць увагу, і мы таксама прэзентуем сёння яшчэ адзін цікавы праект, пра які нам распавядзе Ігор Турцевич, прадстаўнік праекту «Народны дрон». Кіраўнік праекту «Народны дрон». Я прашу прабачэння. Вітаю усіх. Продовж всього часу, скільки триває російська агресія супроти України, дуже гостро стає питання безпілотних літальних апаратів. В полку Каліновського є декілька підрозділів, де молоді, талановиті хлопці та дівчата нищать ворога нон-стоп. Зараз прийнято рішення під егідою руху Каліновці створити проєкт «Білоруський дрон». Це дуже складний проєкт, який потребує багато зусиль, багато фінансів, часу, енергії, всього цього, що так не вистачає зараз. Але ми справимось. Які основні цілі цього проєкту? Створення системи забезпечення білоруських добровольців засобами БПЛА за підтримки донаторів та об'єднаних демократичних сил Білорусі. Навчання та підготовка фахівців у питаннях використання БПЛА. Проєктування та власне виробництво. Вже є перші екземпляри, які досить успішно працюють на фронті, на лінії розмежування, нищать ворога. Четверте. Застосування та аналіз ефективності роботи БПЛА при виконанні бойових завдань. Інші подробязності складають військову таємницю і будуть відомі з часом. Дякую. Да, я прошу пробачення. Занадто гаряча атмосфера, у нас гаряче надвор'я, криху гаряча ситуація. Я прошу пробачення за мой знешні від і криху запоздалая реакція. Як я веду, ёсць некаторыя пытанні, я буду удзячны арганізатарам, калі яны іх зададуць. Перше питання від слухачів онлайн. Люстерка. Ці слушно казати, що створене руху гета реакція на конфлікт у ПКК, винником якого стала змена командира. Ці застаєтеся ви у ПКК, хто зараз керує палком? Так, я на белорусской мове зачитаю, как было зрозумело всем.
Ці слушна казаць, што стварэнне руху гэта рэакцыя на канфлікт у ПКК, вынікам якога стала змена камандзіра. Ці застаецеся вы ПКК? Хто зараз кіруе палком? Рух Калиновского – это проект, который был запланирован уже после конференции 23 года, листопада 23 года. Это последовное развитие стратегии, яка была принята на конференции, стратегии, яка скерована на консолидацию белорусских демократичных сил и национально-вызвольных сил для супрадзеяння расійської агресії і далейшої деокупації Білорусі. Значить, гэта стварэнне руху не мае ніякого дачынення до конфлікту, да і в принципі як такого конфлікту у нас нема. Тому що на сьогоднішній час всі хлопці, які проходять службу в рамках іноземного легіону, знаходяться в зоні бойової отказности, несут службу и поспехово нищат ворога. Мы, безумовно, лічим себе часткою ПКК, тому що, як я вже сказав, ПКК – это військово-громадський проект, в который включає в себе не тільки дійсних військовослужбовців ЗСУ, але в тим ліку і тих, хто проходив уже службу в лавах ЗСУ ці інших добраахвотніцьких формуванняў беларусаў. Для нас галоўны крытэрый гэта ці падзяляе баец нашу місію, падпарадковваецца внутреннім правілам палка, якія, звяртаю увагу, не уходять супрацьреча са статутам Збройних сил України. Частка наших хлопців і дівчат, які несуть службу в лавах ЗСУ, підпорядковуються українській військовій ієрархії, вертикалі і виконують накази українського командування. Я закончу. Будь ласка, калі є ще питання? Або, магчыма, нехто з зала жадає задати? Я ще вибачаюсь, хто керує. Давай. Да, і тут ще апошнє питання, хто керує полком. На сьогоднішній час керує полком тимчасово виконуючий обов'язки командира ПКК Павел Шурмей, позивний «Дядька». Так, будь ласка, у нас ще є питання онлайн? Чи нема? Нема. Ну, цудовно. У залі у когось є питання? Будь ласка. Доброго дня, ОНН Анна. Стосовно проєкту «Білоруські дрони», тобто вже прийнято рішення про його запуск, і чи буде співпрацювати з Мінобороною, Мінцифрою, і які саме, на навчання на яких саме дронах буде проходити? Дякую. Це дуже складна справа. Для того, щоб співпрацювати з Міністерством оборони, треба прикласти дуже багато зусиль. Треба попасти в каталог Міністерства оборони. Це дуже тривалий час, може півроку, може навіть і більше. Згодом побачимо, як це буде. Але я можу сказати, що це буде не крупноузлова зборка. Це буде від початку до кінця повний цикл виробництва. Я бы хотел додать у адказ на гэта пытанне. Я не з'яўляюся кіраўніком проекта «Народны дрон», но тым не менш. Глядзіце, як часткай полка Калиновского з'яўляюцца кіберпартызаны. Кіберпартызаны полк Калиновского с самого пачатку уторгнення полномасштабного приняли для себе принциповое решение, что мы, белорусы, мы знаходимся на территории Украины, якую разглядаем як стратегічна важного, магчыма, найбольш важного, маё асабістае перакананне нашего партнёра ў барацьбе за свабоду. Але, тым не менш, мы беларусы, але мы знаходзімся в Украіне, і таму мы супрацоўнічаем з усімі афіцыйнымі установамі, арганізацыямі і структурамі дзяржаўнымі Украіны роўна. То есть з усімі спрабуем падтрымліваць гэтыя адносіны, не сябруем з кімсьці для таго, каб улазіць у якія-то разборкі, кагосьці падтрымліваць больш, менш і гэтак далей. То есть я не
магу зараз вось спадар Турцевичем значна лепш за мяне разумее гэтую тэматыку вось по канкрэтнаму праекту, але стратэгічна у нас ёсць абсалютна зразумелая пазіцыя. Мы гатовы, адчынены і нацэлены на тое, каб супрацоўнічаць з усімі афіцыйнымі структурамі, у тым ліку з тымі, якія вы пералічылі ў сваім пытанні. Калі у вас ёсць дадатковае пытанне, або вы жадаеце нешта ўдакладніць? Не? Калі ласка, будь ласка. Інформаційне агентство «Новини України». Мене звуть Олег Дейнека. Слава Україні. Ремарка стосовно того, що ви сказали про певні складнощі потрапити до переліку Міністерства оборони. Так, насправді є, але, наприклад, є Національний авіаційний університет, там нещодавно змінилося керівництво, Національний авіаційний університет. Там змінилося керівництво, Ксенія Семенова зайшла на керівника, виконуючи обов'язки зараз ректора, і вони дуже серйозно взялися за дрони, і це спільно з Мінцифри, і ви можете спокійно туди звертатися, і я думаю, що вам допоможуть з усіма можливими, без проходження всіх цих бюрократичних номенклатурних процедур. Так, це перше, це просто ремарка, воно, власне, не питання. Дякуємо. Друге. Це дуже важливо те, що ви, пане Дмитро Щегельський, визначили стосовно того, який внесок зробив полк Каліновського в розуміння того, що білоруси не всі однакові. І ми насправді дуже вам вдячні за те, що полк Каліновського робить в складі Збройних сил України. І велика шана вам за це, і за тих загиблих, які захистили Київ, зокрема. Але я більш ніж певен, якби я був білорусом, я би все ж таки від вас чекав не тільки процедури об'єднання, узгодження, громадські організації, рухи, а конкретних опозиційних або тіньових урядів. Коли нарешті дійдемо до цього, коли ми побачимо когось, претендента на те місце, яке зараз займає особа, яка не має на це право, яким чином зміниться режим в обличчях конкретно, які програми будуть, і що чекати білорусам кращого від вас, зокрема, від вашого об'єднання. Дякую. Ну, по-перше, претендента на тое месца, якое займае зараз, вы маеце на увазе спадара Лукашенка, я так разумею, у нас не будзе, тому што гэтага месца у тым выглядзе, у якім яно ёсць зараз як дыктатар, нам не патрэбна. Калі мы жадаем змяніць аднаго дыктатара на іншого, то гэта не трэба рабіць, у нас уже ёсць дыктатар. У нас ёсць прэтэндэнты на тыя месца, якія павінны быць у дэмакратычным грамадстве, у дэмакратычнай краіне. Ёсць інстытуцыянальныя структуры, гэта аб'яднаны пераходны кабінет, гэта офіс Светланы Ціхановскай, гэта каардынацыйная рада, гэта рада БНР. Я не скажу, что там все ідэальныя адносіны паміж усімі гэтымі структурамі, но я абсалютна перакананы і упэўнены, што калі будзе гістарычная патрэбнасць і што калі будзе разуменне, што вось перамога яна вось тут блізка, гэтыя структуры будуць сфармаваны цягам 15 хвілін. Праграмы, што рабіць, як рабіць, іх вельмі шмат. Яны напісаны і грамадскімі арганізацыямі, палітычнымі партыямі, як там рэфармаваць канстытуцыю, праекты канстытуцыі, праекты рэформ, адукацыі, фінансавай, значыць, вайсковай і гэтак далей, гэтак далей. Іх шмат. Галоўнае ж пытанне не ў гэтым. Галоўнае пытанне, як зрабіць так, каб Лукашенко сышоў. И вот здесь, чему мы кажем про рух Каліновцы, про полк Каліновского, про тое, что есть принциповое адрозненне стратегии национально-вызваленчай, які прапанавалі каліновцы, якая была затверджена на конференции, якая проходила у Киеве, ад усіх іншых стратегий. Гэта стратегия де-факто направленная на тое, что нам патрэбна рыхтавацца до революции. У нас был 6-й год, калі были выступы и площадь Каліновского, был 10-й год, был 20-й год, был 17-й, про які в Украине шмат ведаюць, ну давайте так, 6-й, 10-й, 20-й. Кожный последующий раз, калі беларускае грамадства уздымалася і спрабавала скінуць з себя іга лукашызма і рашызма, які падтрымлівае Лукашенко, тому что без России, без Кремля Лукашенко б даўно не было. Гэтая хваля, або хвиля по-украінскі, якая уздымалася грамадская, она была вышэйшая. Я абсолютно перакананы, што будзе наступны раз. Я не ведаю, калі ён будзе. Можа, ён будзе праз год, можа, будзе праз месяц, можа, праз 10, але ён будзе. Гэтая хваля. І вось нам трэба рабіць высновы і працу над памылкамі, якія былі зроблены у 6-м, у 10-м, у 20-м, якія не далі перамагчы і пераламаць сітуацыю ў Беларусі.
Было шмат міфаў, было адчуванне того, што як мне казалі, ты ж в 20-м годзе у жніўні мне асабіста казалі, ты жадаеш, каб было як у Киеве, каб у нас тут кідались, значить, коктейлями Молотова у міліцыянтаў, а мы ось не жадаем, каб было як у Киеве. Мы жадаем, каб все было прыгожа, цывілізавана, а ось там было не цывілізавана. Тады же я ім казаў, што калі вы не жадаеце, каб было як у Киеве, у вас будзе як у Горлівкі. І Лукашенко ператварыцца ў безлера, у свайго беса, і будзе той же режим. І вось так яно і атрымалася. Значит, асноўная задача руху каліноўцаў. Мы можем напісаць прыгожыя праграмы, яны будуць, но гэта ж не галоўнае. Вы цудоўна, я спадзяюся, разумееце. Гэта змена ментальнасці беларускага грамадства і разумення таго, што без новых, прынцыпова новых метадаў барацьбы, а магчыма старых, вернее новых, яны просто вось гэты перыяд пасля краху Радзянскага Саюза, калі там былі аксамітавыя рэвалюцыі, казалось, што все можна дасягнуць такімі лёгкімі сродкамі, яны больш не працуюць. Я ўпэўнены, в России таксама больш не спрацуе ўсе гэтыя сродкі, што неабхадзім кампанент кинетычны, сілавы, і што трэба рыхтавацца да рэвалюцыі, і што людзі ў Беларусі, а без людзей у Беларусі мы нічога не зробім, гэта все будуць імігранцкія тусоўкі без беларускага грамадства ўнутры Беларусі, былі гатовыя, перш за ўсё, псіхалагічна, чаму я падкрэсліваў пра гістарычную ролю палка Каліноўскага, пра тое, што ёсць права на змаганне, у тым ліку узброенае змаганне, і на захіст, у тым ліку праз сілу, праз кинетычную сілу, праз узброеную сілу свайго права на незалежнасць, годнасць, дэмакратію і права народа вызначаць свой лёс. Вось гэта самае галоўны адказ на пытанне. А кого прызначыць? Ну, у нас ёсць сваё меркаванне. Я думаю, што у жніўні, 3-4 жніўня ў Вільні будзе канферэнцыя беларуская, такая ежегодная, на якой будуць, думаю, даны некаторыя адказы. Но рух каліноўцы, полк Каліноўскага – гэта зачатак будучых беларускіх нацыянальнай арміі. Нацыянальнай арміі, не пострадзянскай, не акупацыйнай, не калабарацыяністкай, а нацыянальнай. І таксама сілавых структур, і я лічу, што гэта галоўная місія і роля палка Каліноўскага, руха каліноўцы на транзітны перыяд. Калі у вас ёсць жаданне удакладніць, калі ласка? Можна. Нават трэба. Дві тези, які ви озвучили. Перша теза – це стосовно того, що ми буквально за 15 хвилин вирішимо все. Це перша теза. Вона доволі хибна. Вона може використовуватися пропагандою. Я зараз суб'єктивно зі свого точки зору, вона може використовуватися пропагандою задля того, аби відвернути від вас аудиторію. І, власне, про пропаганду. Журналістам, нам постійно проводяться тренінги, вебінари стосовно того, як Раша разом з Білорашею проводять там промивку мізків населення, зокрема, і не тільки Російської Федерації, а й Білорусі і України. І у відповідь на це, мені так здається, полк Каліновського або взагалі опозиційний рух білоруський має щось видавати, аби інформувати людей з приводу того, що їм очікувати не від цього режиму, який зараз діє, а від того, який може прийти на зміну. Люди мають знати і, відповідно, підтримувати те, що ви пропонуєте. Але як їм дізнатися, що ви пропонуєте, якщо ви це вирішите за 15 хвилин? І ще раз підкреслю, що ми пропонуємо, як ми бачимо модель будучыні, яно вельмі добра і падрабязна сапраўды распісана. Магчыма, просто вот украінскае суспільства, у тым ліку там грамадзянскае суспільства, журналісцкае, яно не вельмі добра ведае гэтыя беларускія праграмы, якія сапраўды ёсць, існуюць і напісаны. Но калі мы кажам пра беларусаў, то народ стаміўся за 20 год значнай ступені з гэтых мараў пра будучыню. Што вось мы прыйдзем, такім чынам будзем рэфармаваць МВД, такім чынам ДЗІМ, такім чынам эканоміку і гэтак далей. І размоўна гэта за апошнія, уже за 30 год лукашызма і інфармацыі абсалютна неверагодная колькасць. Людзей не гэта цікавіць у Беларусі. Людзей цікавіць, як вы знесеце рэжым Лукашенка, што нам рабіць, як нам выжываць, як нам ёсць у нас будучыня ці няма, якая у нас павінна быць роля і што мы можам або не можам зрабіць, каб змяніць сваё жыццё ў Беларусі. Тая частка пытання, якая пра як бы модель будучыню, я правильно вас зразумел, якая прапануе беларуская апазіцыя, гэта яшчэ адзін накірунак, які мы плануем. Значыць, гэта
давайте так, я не хочу обвинувачивать там украинский бок, скажем так, это наша недопрацоўка, что ўсё гэтыя матэрыялы, якіх сапраўды вельмі шмат, не рэпрэзентаваны в Украіне, не данесены да украінскага грамадства, экспертнай супольнасці, журналістаў і гэтак далей, мы плануем адчыніць. Я не люблю вельмі казаць пра будучыню, у нас ёсць задумка зрабіць інфармацыйна-аналітычны беларускі цэнтр в Киеве і дапрацаваць, прывозіць сюды экспертаў, праводзіць адукацыйныя праграмы, даваць больш шчыльна супрацоўнічаць з экспертнай, журналісцкай і гэтак далей супольнасцямі, каб данесці і даць адказы на гэтую інфармацыю. Просто ў рамках гэтай канферэнцыі, мне падаецца, разумееце, я магу вам распавядаць гадзін 20-30, ну гэта ж не сур'ёзна ў рамках брифінга. Дякую за ваше пытанне, дякую за вашу дапамогу і дякую за вашу паслядоўную цікаўнасць і дапамогу по беларускім пытанням вам асабіста. Ще є одне питання в онлайні. Deutsche Welle. Що з медіаресурсами ПКК, як буде вирішуватися конфлікт у полку? Значит, на сённяшні час основним медіаресурсом і офіційним з'являється сайт Калиновский.орг. Ви бачите, вот стоит табличка перед вами. Все официальные поведомления будут з'являться на этом ресурсе. На дадений час вирішається питання по соціальних сетках. Я думаю, в ближайший час воно буде вирішено на користь полка Калиновського. На конт конфлікту в полку, як я казав, ведаєте, доброахвотницький рух – це завсёды нечто таке живое. Так, у нас об'єднались хлопці і дівчата з часом різними баченнями, різними підходами, навіть різними ідеологіями. Але те, що нас об'єднало, це наша місія. І ось фактично конфлікт, як таковий, він не існує. Тому що всі, хто розуміє нашу місію, нашу задачу, вони в полку Калиновського. І у мене ще одне питання прийшло, яким чином калиновці збираються контактувати з кабінетом Тихановської, що буде з теперішнім міністром оборони кабінету Сахащиком. Ну, міністр оборони взято в двохкосі. Я думаю, дам мікрофон. Значит, пытанне по поводу гаспадара Сахащика, это пытанне до аб'яднанага пераходнага кабінета. Мы не лічым магчымым адказваць за тыя пытанні, якія не адносяцца до нас. Мы не кантралюем пераходны кабінет, хотя готовы до супрацоўніцтва з ім. І першае там пытанне было пра што? Про супрацу з Тихановскай. Супраца з Тихановскай ёсць. Як асабіста са спадарняй Светланай Георгіевнай, так і з офісам Светланы Георгіевны. Як ёсць і супраца з аб'яднаным пераходным кабінетам. Не заўсёды яна робіцца публічна, але яна вядзецца сістэмна. Адносіны і ўравень супрацы за апошнія там 1,5 гады выраслі ў разы, я б сказаў. Адносіны змяніліся якасна. Вы бачыце, што на нашым мерапрыемстве прысутнічае прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета Геннадзь Манько, з якім мы пастаянна в Украіне, які пастаянна знаходзіцца таксама сістэмна, 2 гады, так 1,5 дакладна, я думаю, гады у кантакце і з кіраўніцтвам полка Калиновского і гэтак далей. Значит, я разумею журналістаў, якім патрэбны клікі, прагляды, сенсацыі і ўсё астатняе, і чаму задаюцца такія пытанні, але мне падаецца, што здесь больш інфармацыйнай, так сказаць, буры, чым сапраўднага якога-то канфлікта. І я б сказаў так, што я упэўнены, што праз некалькі год пасля перамогі, хто, як, каго, куды, навошта і што сказаў, ўсё гэта напішуць у мемуарах. А зараз вайсковы час, ідуць баявыя дзеянні, і задача вайсковай часткі – гэта эфектыўна супрацьстаяць агрэсіі, узаемадзейнічаць з адпаведнымі структурамі украінскімі, узаемадзейнічаць з ЗСУ і выконваць свае задачы перш за ўсё. А вось пра ўсё гэтае, так сказаць, з майго пункту гледжання значнай ступені высмактаны з пальца як бы канфлікты, прачытаюць у мемуарах пасля. Зараз трэба не канфліктаваць, а шукаць магчымасці дабіцца перамогі і эфектыўна выконваць задачы. Можа, ты дадасць нехта нешта на гэтую тэму? Все, дзякую. Пытанняў больш няма?
Ні, онлайн я бачу питанняў нема, а у залі питанняў нема. Таким чином, я щиро дякую усім за вашу цікавість до нашої імпрези. Я сподіваюся на те, що і журналістське асяроддзе, і експертне, і політичне, і громадське буде допомагати білорусам. У нас є агульний ворог, у нас є зрозумілі задачі, які треба домагатися виконання їх. Так само дякую тим, хто прийняв уділ онлайн, і, конечно же, нашим господарам гэтага цудоўнага памяшкання Ukrainian Crisis Media Center, якія далі нам магчымасць правесці сённяшнюю імпрэзу. І для того, каб развітацца і закончыць, я даю там давайте па хвіліне усім прысутнічаючым. Вадим Кабанчук, намеснік камандзіра. Будь ласка. Так, сегодняшним брифингом мы хотели показать в тым ліку и украинскому громадству про то, что белорусы, подавляющей своей большости, яны не змирились с основанием промосковского диктатора Лукашенки, який незаконно утримлює уладу на території Білорусі. Ми робимо і будемо робити все намагання, щоб разом з нашими українськими братами врешті-решт визволити Білорусь. І я думаю, це питання ближайшої історичної перспективи. І ще раз дякую всім, хто взяв участь в нашому заході. Я хочу подякувати всім присутнім, всім, хто долучився онлайн. Слава Україні і живе Білорусь! Так, дякую всім яшчэ раз, хто прысутнічае, хто онлайн. Хацелось бы вам сказаць, што і нагадаць, што заўсёды, як тады, так і зараз, беларусам трэба трымацца разам дзеля таго, каб біць агульнага ворага. Хачу, каб мы гэта разумелі, памяталі пра гэта. Рух каліноўцы – гэта яшчэ адна магчымасць аб'яднаць нашыя зусілля. Таксама хацелось бы сказаць і паставіць крапку, напэўна, ў галавах беларусаў, што полк Каліноўскага ёсць, ён не развальваецца, няма там ніякіх канфліктаў. Ён выконвае на дадзены момант баявыя задачы. Згодам тыя рэформы, якія зараз ідуць, будут обвешчаны. Калі ласка, давярайце толькі правереным, скажем так, істочнікам інфармацыі. Вось, гэта сторонка Facebook, а таксама сайт. Дзякую всім яшчэ раз. Слава Україні і жыве Беларусь! Дякую всім, мы сканчаем нашу трансляцію і нашу імпрэзу.